Упершыню слова кіберпанк з'явілася як назва невялікага апавядання ў 1983. Сам твор не ўяўляе сабой чысты прыклад паджанру навуковай фантастыкі. Слова гэта датычнае да галоўнага героя, хакера, які насіў панкаўскі хайер. Ужо пазней рэдактар Дазуа, пісаўшы рэцэнзіі да знакамітых твораў Гібсона, абагуліў іх, выкарыстаўшы якраз кіберпанк. І на доўгія часы прапісаў асноўнае правіла гэтага кірунку – хай-тек, low-life, то бок высокія тэхналогіі і нізкі ўзровень жыцця. Творы, звязаныя з жанрам кіберпанк, звычайна апісваюць антыутопіі, дзе штучны інтэлект, тэхнаімпланты, кіборгі, высокатэхналагічныя дэвайсы спалучаюцца з неабмежаваным дзяржаўным кантролем ці ўладай магутных карпарацый над грамадствам, мафіяй, сацыяльнай няроўнасцю, беднасцю і так далей. З сусветна вядомых фільмаў можна адразу прыгадаць Джоні Мнемонік з Кіану Рыўзам, Бягучы па лязе з Харрысонам Фордам, успомніць усё з Шварцэнеггерам і іншыя. 90-е былі часам росквіту гэтага жанру. У 1988 годзе Майкл Понсміт на хвалі цікавасці да новага жанру выпускае настольную гульню «Кіберпанк 2013» з першай рэдакцыі правіл. Ужо праз 2 гады выходзіць другая рэдакцыя з назвай «Кіберпанк 2020». Яна лічыцца найлепшай з трох, бо наступная «Кіберпанк 2030», што выйшла ажно праз 15 гадоў у 2005, мела даволі супярэчлівы сюжэт і аматарамі выкрэсліваецца з кананічнага спісу. Дзеянне гэтай настольнай гульні адбываецца ў недалёкай альтэрнатыўнай будучыні ў горадзе Найт-Сіці, які знаходзіцца на заходнім узбярэжжы ЗША. У іхнім 1990 годзе ў краіне адбылася рэвалюцыя, і да ўлады прыйшоў новы ўрад, які развязаў канфлікт з краінамі Цэнтральнай Амерыкі. У 92-м магнат Рычард Найт вырашыў пабудаваць на ўзбярэжжы ідэальны горад, але ўсё пайшло не так, як ён планаваў. У справу ўмяшалася мафія, якая пагражала магнату. Праз 6 гадоў ён быў забіты, а горад назвалі ў яго гонар. Да 2021-га ў Найт-Сіці адбыліся 4 маштабныя вайны, і апошняя скончылася выбухам ядзернай боегалоўкі. Хваля ад выбуху зраўняла з зямлёй значную частку горада. Кіберпаліцыя NetWatch шмат гадоў спрабавала аднавіць інтэрнэт, захоплены штучным інтэлектам, і ў выніку быў створаны Blackwall – бар'ер, які падзяліў сетку на 2 часткі, одну для людзей, другую для праграм. Амаль праз 50 гадоў інфраструктура горада і гандаль былі адноўлены, рэгіёны пачалі падключацца да інтэрнэту, але ў 2070-м гісторыя паўтарылася. У мегаполісе зноў адбыўся ваенны канфлікт. Па яго выніках Найт-Сіці абвясціў сябе незалежнай тэрыторыяй, свабоднай ад чужых законаў. І ўжо ў нашым таймлайне, пасля выхаду другога «Ведзьмара» ў 2011 годзе, распрацоўшчыкі з CD Projekt падзяліліся на 2 каманды. Адны пачалі рабіць 3-ю частку прыгод Геральта, а другія заняліся стварэннем новай RPG. І ўжо ў 2012-м анансуе гульню «Кіберпанк 2077». Як вы ўжо зразумелі, у сусвеце гэтай самай настольнай гульні Майкла Понсміта і ў супрацоўніцтве з ім. Дзеянні яе разгортваюцца праз 7 гадоў пасля абвяшчэння незалежнасці горада Найт-Сіці. Кажуць, нібыта іх кіберпанк будзе дарослай РПГ з захапляльнай нелінейнасцю, сюжэтам і ўсталюе новы стандарт у жанры гульняў пра будучыню. У 2013 годзе CD Projekt дэманструюць першы трэйлер кіберпанку, дзе невядомая жанчына з аргументацыямі сутыкаецца з паліцыяй. У канцы трэйлера паведамляецца, што гульню не варта чакаць у бліжэйшы час, яна выйдзе толькі тады, калі будзе гатова. Не ведалі ні распрацоўшчыкі, ні геймеры, наколькі гэты звычайны падавалася бы выраз не будзе адпавядаць рэчаіснасці. Праз 3 гады выходзіць апошні дадатак да 3-го «Ведзьмара» «Кроў і віно», і частка каманды, якая вызвалілася, пакідае кампанію праз дзікія перапрацоўкі, а астатнія далучаюцца да работы над кіберпанкам. У канцы 16-го года студыя адмовілася ад усіх прататыпаў і прыняла рашэнне перазапусціць распрацоўку. Ці па сутнасці проста яе па-сапраўднаму пачаць. Мянялася ўсё, уключаючы фундаментальныя рэчы тыпу геймплейнай асновы. З 16 па 19 гульня паспела змяніцца цалкам ад 3-й асобы да цалкам ад 1-й. Улетку 18-го, гэта на секунду праз 6 гадоў пасля анонса, CD Projekt Red праводзіць вялікую дэманстрацыю гульні. Дарэчы, па сведках распрацоўшчыкаў, гэта быў цалкам змантажаны фейк, над якім асобна працавала група супрацоўнікаў паўгода, замест таго, каб працаваць над самой гульнёй. Там паказвалі
паказваюць стварэнне галоўнага героя, якога можна дэталёва наладзіць не толькі знешне, але і па характары. Геймер на той момант выбіраў і героя свайго дзяцінства, напрыклад, Джоні Сільверхенда ці Сабура Арасака. Таксама свой лёс і прычыны прыбыцця ў Найт-Сіці. Па рэлізе жа быў проста выбар паміж качэўнікам, карпаратам ці узрошчаным на вуліцы. У дэманстрацыі былі прадстаўлены дзве місіі. Першым заданнем было выратаванне дзяўчыны, якую выкралі, каб выцягнуць імпланты. Другім купля павука-дрона у банды Мальстром. І варыянтнасць іх праходжання толькі невялікі прыклад той нелінійнасці, якая чакае ў поўнай версіі гульні. На працягу ўсяго паказу падкрэсліваецца, што кіберпанк гэта ў першую чаргу РПГ, а не шутер ад першай асобы. Цікава, што кат-сцэны ў гэтай дэманстрацыі былі ад трэцяй асобы, а геймплей і дыялогі ад першай. А ў адзін момант па радыё перадаюць, што прайшоў год з таго моманту, як памёр Джоні Сільверхенд. Гэта значыць, у адрозненні і ад настолкі, і ад рэлізнай версіі ён памёр у 2076, а не па падрыве вежы Арасакі ў 2023. То бок яны даволі вольна абышліся з першакрыніцай. Ніхто не звяртаў увагі, але ў гэтыя гады адбываліся сур'ёзныя падзеі ўнутры распрацоўшчыка, якія ў выніку моцна паўплывалі на той самы забагаваны рэліз. Спачатку сыходзіць намеснік дырэктара па дызайне гульні, потым крэатыўны дырэктар і сцэнарыст кіберпанку, дарэчы, ключавая фігура ў камандзе. Ужо ўлетку 19-го года праходзіць той самы легендарны паказ гульні. На сцэне нечакана для ўсіх з'яўляецца Кіану Рыўс, які выканае ролю Джоні Сільверхенда. Па сюжэце ён зноў памірае ў мінулым, як і ў настолцы, то бок распрацоўшчыкі нешта там моцна паспелі перакруціць за апошні год. Таксама аб'яўляюць, што кат-сцэна трэцяй асобы ў кіберпанку больш не будзе. А ў 20-м увогуле паведамілі, што гульня гатова і цалкам у гулябельным стане. Праўда, як высветліцца пасля рэліза, гэта была хлусня, і тое пацвердзяць супрацоўнікі студыі. Летам 20-го распрацоўшчыкі нечакана аб'яўляюць, што шмат якія механікі не трапяць у гульню. Пад нож ідзе ўсё: сістэма метро, магчымасць бегаць па сценах, кастамізацыя аўтамабіляў і шмат што іншае. А ў апісаннях праекта слова РПГ усюды замяняецца на сюжэтная экшн-прыгода. Можна зрабіць асцярожную выснову, што на рубяжы 18-19 гадоў у кампаніі нешта моцна змянілася. Сышло шмат важных людзей, змяняецца канцэпцыя распрацоўкі, сюжэт, маштабнасць, скасоўваецца шмат першапачатковых ідэй, і, імаверна, тут хутка парэзаная, а потым хутка перасабраная з розных кавалкаў гульня пераўтвараецца ў варава з багаў і праблем. Тая ж сюжэтка рэзка аказалася карацей, чым планавалася. Пазней многія гульцы адзначаць, што першы акт кіберпанку прыкметна адрозніваецца ад другога, дзе з'яўляецца Джоні Сільверхенд. А адрозніваюцца яны паміж сабой, імаверна, таму, што ствараліся пад кіраўніцтвам розных людзей і на працягу заўважна розных тэрмінаў. Наколькі прапрацаваны і дынамічныя кат-сцэны першай паловы, дзе Ві моцна ўзаемадзейнічае з асяроддзем, напрамую удзельнічае ў размовах, заўсёды знаходзіцца ў руху, кантактуе з асобамі, і другая, дзе часцей за ўсё проста адбываюцца статычныя дыялогі ці проста праходкі па лакацыях. Ды і акцёр, што выконваў ролю, напрыклад, Джекі, казаў, што працаваў ледзь не 2 гады запар, чаго неяк зашмат для тых сцэн, якія мы ўбачылі разам з ім. Так што, імаверна, нас чакала зусім іншая гісторыя без такога ўплывовага значэння Сільверхенда. Да гэтага існуе меркаванне, што гульню ўсё ж выпусцілі ў рэліз у 20-м, не гледзячы на бездань праблем, праз асэнсаванне плюсаў пандэміі каранавірусу, вялікіх продажаў іншых распрацоўшчыкаў падчас таго, як палова планеты сядзела дома і гуляла ў гульні. Ну і, канечне, трэба было абавязкова паспець хоць за пару месяцаў да выхаду 5-й PlayStation у лістападзе, каб састрыгчы спачатку грошай са старой версіі і атрымаць другую хвалю продажаў на 5-й. У пацверджанні гэтых версій ёсць ананімныя сведкі супрацоўнікаў, што на пачатку ўсё рыхтавалася аж на 2022. Дарэчы, менавіта на кансолях старога пакалення па выніках больш за ўсё і праблем. На фоне гэтага зусім па-іншаму выглядаюць абвінавачванні старонніх тэстараў у падмане. Нібыта яны і ўвялі ў аблуду кіраўніцтва і далі зялёнае святло негатоваму праекту. Такое перакладванне з хворай галавы на здаровую. І таксама на фоне шматлікіх заяў, што усе ведалі пра вялікую колькасць багаў, але проста не было часу іх выправіць.
Для працы яшчэ спатрэбілася стварыць новыя тэхналогіі для рухавіка Red Engine, якія рабіліся адначасова з гульнёй, што моцна запаволіла ўвесь працэс. Адзін з супрацоўнікаў параўнаў гэта з кіраваннем цягніка, дзе прама перад вамі пракладваюць рэйкі. Усё магло прайсці больш гладка, калі б гэтыя рэйкі былі пракладзены загадзя. З падобнай сітуацыяй сутыкнуліся і распрацоўшчыкі Dragon Age 3, пра якую я расказваў у мінулым відэа, і тыя ж праблемы былі пры распрацоўцы Mass Effect Andromeda. Рэліз пасунулі спачатку з красавіка на лістапад, потым на снежань 20-го, і мы не ведаем, наколькі гэта выратавала праект, бо выйшла гульня цалкам не адпавядаючы таму ўзроўню чаканняў, якія луналі ў паветры. Пікавы анлайн у першыя дні па рэлізе склаў крыху больш за 1 мільён геймераў. Падаецца, выхад гульні пра імплантаваных жыхароў будучыні ўжо пакінуў свою след у гісторыі мінімум праз тэхнічны стан, у якім выйшла гульня. Канешне, не умольваючы яе безумоўных плюсаў. Не трэба доўга перамалваць усе агрэхі, бо напісаны і так тысячы каментарыяў і прагледжаны тысячы відосаў пра крытычныя вылеты, знікаючых NPC, прадметы, зброю, машыны і людзі, што правальваюцца ў тэкстуры і лётаюць па паветры. Там насамрэч бясконцы спіс, няма чаго нават спрабаваць пералічыць хоць частку. Вы выступаеце ў ролі найміта Ви, які, ці якая, вырашыў зразумела не сам выкрасці нейрачып у карпорацыі Арасака у Найт-Сіці, але ўсё пайшло бы як. А ў героя ў галаве засеў прывід мёртвага рок-музыкі і дэбашыра Джоні Сільверхэнда. Персанаж у выкананні Кіану Рыўза для адных уяўлення клуба 27, рок-н-рола і жыцця дзеля аднаму яму вядомых прынцыпаў волі і бясконцай барацьбы з сістэмай. Для другіх звычайны матулін-анархіст, інфантыльны алкаголік, які не хоча несці адказнасці ні за каго на сваім выключным, як ён лічыць, шляху. Але ў любым выпадку праз яго дні галоўнага героя злічаны, і мы да самай развязкі шукаем, як выратавацца ад, падаецца, немінучай смерці. Джоні ўсё ж пры любым да яго стаўленні харызматычны герой, які ўносіць шмат у адчуванні гульні. Сюжэтка, як і сюжэтныя квесты, як і шматлікія другарадныя ўражаюць сваёй кінематаграфічнасцю, нетрывіальнасцю, запамінальнымі персанажамі з сапраўднай прывязкай да іх. Сцэнарый напісаны выдатна, і гуляць варта, прынамсі, дзеля гісторыі і яе падачы. Нягледзячы на тое, што пабудавана яна на класічным падлеткавым тэйку. Злыя карпорацыі робяць злыя рэчы, а іх кіраўнікі найзлейшыя злыдні сярод астатніх злыдняў. Паступовая гісторыя раскручваецца, і неўзабаве ад яе ўжо за вушы не адцягнуць. Да таго ж не забывайце, што Кіберпанк 2077 гэта ўсё ж такі РПГ, хоць яе так і не называлі. Таму ад вашага выбару ў пэўных момантах падчас праходжання залежыць тое, як павернецца сюжэт і чым усё скончыцца. Нам выдадуць да халеры канцовак, прычым паміж імі ёсць сапраўды вялікая розніца нават у цэлых геймплейных кавалках. Сваю канцоўку я атрымаў падчас стрымоў на Твічы, па заўвагах маіх любімых гледачоў атрымаў адну з самых нецікавых, і не ўсе такую нават бачылі. Пэўна, я не цягну на зорку рок-н-рола, а аддаваць сваё цела гэтаму хаму-алкашу я не збіраўся. А вось фінальныя тытры нагналі журбы, будь здароў. Па сваёй сутнасці гэта GTA у кіберпанкаўскім асяроддзі. Тут табе і Найт-Сіці вялікі разнастайны, увасабленне горада рэкламнага баннера, высачэнных веж, яскрава кіслотных колераў, максімальна разнастайных жыхароў, праз сотню рознага адзення, імплантаў, прычосак, цікавыя футурыстычныя машыны, карныя атрады высокатэхнічнай арміі спецуры, карпорацый, паліцыя, банды, такі сапраўдны люты коктейль. Ад бліскучага хрому моцных гэтага свету да іржы імплантаў гніючых зажыванні барак на ўскрайку горада. Сапраўднае адлюстраванне тэзы дазуа, хай-тек, лоу-лайф ва ўсёй сваёй прыгажосці. Як і ў GTA, тут дзясяткі розных чэлаў, што выдаюць сайт-квесты, квесты на збор рознай фігні, проста квесты, якія вы знойдзеце пасярод горада. Зайшлі за кут, а там бандюкі краму рабуюць. Можна іх там і пакласці, а можна прайсці міма. Так што горад насычаны пунктамі цікавасці, крамамі зброі і адзення. Толькі што мацоўні няма, ды скілы язды на ровары не падцягнуць. А так, канешне, пазнаваемы геймплей. Чаго варты толькі копы з іх зорачкамі ўвагі да геймера. Але ўсё нібыта больш дарослае, сур'ёзнае і небяспечнае за тых жа аўтаўгоншчыкаў. Я нават не ведаю, ці добра, што пытальнікі з трэцяга ведзьмара сюды не перакачавалі. Падкінулі, зразумела, рознай зброі, большасць з якой ўсё так жа па старынцы агнястрэльная. Праўда, дадалі разумныя кулі, што могуць агінаць перашкоды
перашкоды, ці лютыя рыкашэты, ці, канешне, сістэма імплантаў, якая смачна разнастайвае ўвесь геймплей. Хочаш рукі-базукі, калі ласка, ногі для скокаў, браніраваная скура, вока, як у тэрмінатара, усё можна. Час такі, толькі грошы плаці, хоць усяго з жалезак зробіць. Да гэтага можна карыстацца катанамі, нажамі, сякерамі, кідай іх, ці падразай са стэлса, ці карыстайся камп'ютарнымі прыблудамі ў галаве, каб блочыць камеры, узрываць гранаты на саміх ворагах, ды шмат чаго яшчэ. Карацей, разнастайнасць мне спадабалася. Можна ураганам праляцець праз усё, ці як той Сэм Фішер на карачках прапаўсці праз усіх. Каб і мышка не піснула. Скажу так, што я бы, напэўна, не ўзяўся за гэты GTA-падобны геймплей і кіберпанк-стылістыку, бо не з'яўляюся гарачым прыхільнікам ні першага, ні другога, але аднолькава ад усіх каментарый, што сюжэтка там шыкоўная, мяне падкупілі. Ды ад распрацоўшчыкаў адной з найлепшых гульняў апошніх дзесяцігоддзяў трэцяга ведзьмара неяк не чакаеш шмат пустой вады. Агулам гісторыя добрая, пастаноўка і экшн добрыя, геймплей не напружвае і дазваляе спакойна насалоджвацца гульнёй. Складанасці на звычайным узроўні я не заўважыў зусім. Памёр мо 1 ці 2 разы. Зразумела, палякі цыравалі гульню дзень за днём. Выпускаліся патчы, фіксы разам з першым і апошнім сюжэтным DLC Phantom Liberty праз 2 гады пасля рэліза. Восенню 23-га выйшла паўнавартаснае абнаўленне 2.0, якое па сваёй сутнасці ўнесла ў гульню шмат парэзаных раней механік. Ну, напрыклад, тое ж самае метро. Нібыта вось ён, кіберпанк, якім ён павінен быў быць ад пачатку. Ці выправіла гэта ўсе праблемы? Амаль, бо нават па праходзе версіі 2.0 сустракаліся, канешне, не ў такой колькасці, і машыны, што знікалі, і NPC, якія ездзілі па паветры, квеставыя прадметы, якія з'яўляліся на месцы, з якога я іх толькі што ўзяў, прагрузкі лакацыі прама на вачах і іншае. Гэта не моцна замінае гуляць, але толькі падмацоўвае разуменне, наколькі недароблена яе выпусцілі, што такія касякі проста немагчыма было не бачыць. Ну і значыць, справа сапраўды ў грашах і датах выхаду. Як бы мы не паважалі CD Projekt за частую іх адкрытасць, лаяльнасць да геймера і вось гэты ўсе выразы, што нам важны вы, а не грошы, адно цалкам не моцна вяжацца з другім. Кіберпанк 2077 – гэта вялікая імерсіўная RPG з багатай гісторыяй, шыкоўнай кінематаграфічнай пастаноўкай і сапраўды запамінальна харызматычнымі персанажамі. Гульня гатовая падарыць вам не 1 дзясятак гадзін прыгод у горадзе будучыні. Яна, пэўна, не заўсёды ідэальная, часта нагадвае GTA, проста ў іншым асяроддзі. Але тым не менш, гэта чарговая веха ў гісторыі сапраўды моцных праектаў. Усю гэтую прафанацыю з распрацоўкай можна пакінуць за межамі самой гульні, вы будзеце таксама мець рацыю. Бо як добры выканаўца не заўсёды добры чалавек, так і гульня можа падарыць вам дзясяткі гадзін задавальнення без гэтых падрабязнасцяў, хто, каго і як падманываў. Самае важнае ў гульнях – гэта эмоцыі ад іх. Я жа прайшоў асноўную сюжэтку пры ўсёй маёй, паўтаруся, прахалоднасці да жанру і гэта падабенства, і наўрад ці запушчу яе яшчэ раз, ды і гуляць вялікі сайт-квест пад назвай Phantom Liberty у ўжо скончанай для мяне гісторыі галоўнага героя жадання няшмат. Але гэта не замінае назваць праект сапраўды моцным і ацаніць яго перавагі. А для аматараў дык увогуле свята і свет, у якім можна знікнуць на, пэўна, сотні гадзін. Прама зараз CD Projekt паселі ў сваім новым офісе ў Бостоне, дзе ў пакуль невялікай камандзе працуюць над сіквелам кіберпанку. Па словах галоўнага галоўнюка, усе памылкі распрацоўкі асноўнай гульні будуць улічаны. Паспяховы досвед Phantom Liberty прыменены. На кастрычнік 23-га праект знаходзіўся ў стане канцэптуальнага дызайну. Другая гульня франшызы павінна будзе прапанаваць унікальнае зліццё фільма і гульні, якое выведзе візуальнае афармленне на новы ўзровень. Што ж мы можам там убачыць? Часы стварэння Blackwall унутры сеткі, барацьба са штучным інтэлектам, адна з карпаратыўных войнаў, часы станаўлення саборы Расакі ці разбурэння найці ці ядзерным выбухам. Перад гісторыя сусвету кіберпанку разнастайна і насычана цікавымі падзеямі, якія можна перанесці на нашы экраны. Будзем гэта чакаць. Таксама чакаю на вашыя каментарыі, гісторыі знаёмства з сусветам, забаўныя багі і іншае, што звязвае вас з гэтай гульнёй ад ужо амаль легендарных распрацоўшчыкаў. Дзякую вялікі вам за ўвагу. Дзякую велізарным спонсорам з Patreon і YouTube, што даеце мне магчымасці час праходзіць гульні і рабіць для вас відэа, займацца творчасцю і не быць заціснутым у працоўныя графікі.
Хаця я ўсё ж маю свае рамкі, каб відэа выходзілі не толькі на гэтым канале, так што праглядайце YouTube канал Відзік, дзе з Віталём ладзім гутарковае шоу, таксама там выпускае гульнявыя навіны раз на тыдзень, ну і дадатковы лайфблог на канале Ягоны хутар пра жыццё-быццё ў Беларусі. З вами быў Рудзі, усіх абдымаю і да новых сустрэч.